Помнік бюст Сямёнаў Фёдаравічу Кутепаву урачыста адкрылі ў абласным цэнтры. Кіраўніцтва Магілёўскай вобласці і Магілёва ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, прадстаўнікі працоўных калектываў, грамадскасці і моладзі, сваякі. Палкоўнік Сямён Кутепаў упісаў сваё імя ў гісторыю Магілёва летам 1941-га, падчас абароны горада. Пазней у яго гонар назвалі адну з вуліц Магілёва, і вось зараз на ёй нарэшце з'явіўся помнік самаму герою. Бюст установілі ў раёне Заднякоўя побач з гасцініцай «Сігнал» па вуліцы Кутепава. Яго распрацоўкай і вырабам займаўся магілёўскі скульптар Аляксей Карнеў. Большой поклон могилевчанам и вообще белорусам. Это люди, которые, наверное, первые приняли на себя удары войны. Они хлебнули горе больше, чем вся страна. Они очень добрые, они очень радушные. Наверное, вот эта боль, она дает вот эту доброту. И они помнят обо всем этом. Поэтому низкий поклон всем могилевчанам за это.